Сёння стала актуальным пытанне дэмаграфіі, бо гэтае пытанне ўплывае на эканоміку, палітыку і будучыню грамадств. Не сакрэт, што сёння ёсць цэлыя цывілізацыі, якія рухаюцца да вымірання, напрыклад, еўрапейская. Прыраст насельніцтва адмоўны, смяротнасць перавышае нараджальнасць, назіраецца змяншэнне насельніцтва, напрыклад, Украіна, Малдова, Грузія, краіны Прыбалтыкі і гэтак далей. Таксама дэмаграфічная праблема взнавлення народанасельніцтва складняецца моцнай міграцыяй насельніцтва в эканамічна развітыя краіны. Ідзе пастаянны адток насельніцтва, прычым працаздольнага, маладога, найбольш прадпрымальнага і актыўнага. Няма сумневаў, што фактары дэмаграфічнай катастрофы многіх народаў шмат у чым крыюцца ў іх ментальнасці, культуры і светаўспрыманні. Бо чаму ў Вялікай Брытаніі звычайна ангельская сям'я мае 1-2 дзіцяці, ці ж наогул адмаўляецца ад дзетараджэння, child-free. І ў той жа час у тым жа месцы сям'я з Пакістана або з Бангладэша мае 4-5 дзяцей, і гэта цалкам нармальна для іх. Напэўна, гэта ментальнае адразненне, культурнае і рэлігійнае. І іслам тут гуляе ключавую ролю. Па-першае, іслам легітымізуе толькі традыцыйны шлюб, дзе ёсць мужчына і жанчына. Усё астатняе разглядаецца як адхіленне ад нормы. Таксама іслам падахвочвае людзей у шлюбе да дзетараджэння, разглядаючы гэта як акт пакланення Богу і падпарадкавання яго пасланцу, мір яму і благаславення Аллаха. Аднойчы да прарока, хай дабраславіць яго Аллах і вітае, прыйшоў нейкі мужчына і сказаў: «О пасланец Аллаха, мне вельмі спадабалася адна прыгожая жанчына, але яна не можа мець дзяцей, а жаніцца мне з ёй». Прарок сказаў: «Не». Затым той прыйшоў да яго ў другі раз, але ён забраніў яму. І затым, калі ён прыйшоў у трэці раз, прарок сказаў: «Ажаніцеся з тымі, якія любяць і нараджаюць. Сапраўды, я буду ганарыцца вашай шматлікасцю перад іншымі суполкамі». Дзеці разглядаюцца в ісламе як дар Божы, яго ласка. Гэта не клопат і не непасільныя фінансавыя выдаткі. Гэта радасць у доме, працяг роду і дуа, малітва, якую дзіцяця будзе взнасіць за сваіх бацькоў. Гэты кардынальна супрацьлеглы падыход да сям'і і дзяцей натуральным чынам заклаў дэмаграфічны дысбаланс. Мусульманскае насельніцтва мае каласальны прыраст, у той час як народанасельніцтва захадняй цывілізацыі такімі ж каласальнымі тэмпамі скарачаецца. З гэтага ўтворыцца ачаг канфліктнасці і сутыкнення цывілізацый, аб якіх пісаў Самуэль Хантінгтон. На гэтай тэме гуляюць палітыкі-папулісты, спрабуючы прадставіць сябе абаронцамі белай расы і еўрапейскай гісторыі і культуры. Але законы гэтага свету непахісныя і нязменныя, і калі чалавек і грамадства ідуць супраць законаў стваральніка, то яны асуджаныя на паразу і знікненне. І правільна адваротнае выкананне запаведзяў Тварцы і жыццё ў адпаведнасці з ягоным законам прыводзіць людзей і грамадства да поспеху і велічы. Таму сёння не мусульмане павінны паглядзець на іслам іншымі вачыма, не як на апанента і праціўніка, а як на той лад жыцця, перакананні і прынцыпы, дзякуючы якім яны захаваюць свае душы, нашчадства, народы і будучыню. Калі сучасны чалавек так рацыянальны, то хай паглядзіць рацыянальна, хто эфектыўна можа вырашыць дэмаграфічны крызіс. Безумоўна, гэта тыя, хто ўжо мае гісторыю поспеху в гэтым пытанні, а гэта мусульмане. Іслам – лад жыцця, які спрыяе паўнавартаснаму духоўнаму і матэрыяльнаму развіццю чалавека і грамадства. Таксама немагчыма проста ўзяць нешта з ісламу, напрыклад, сямейныя каштоўнасці, і пакінуць іншае, паколькі іслам уяўляе сабой сістэму поглядаў, каштоўнасцей, перакананняў, якія могуць быць толькі ў комплексе.
Человек повинен принять іслам всёй душой і серцем, повірить у свого стваральника, скориться йому і довіриться, і затим взять програму життя, яка заходить від того, хто її створив.